Евангелие паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя за страху перад юдэямі, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, адыхнуў і сказаў: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, якога звалі Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана», але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, Езус прыйшоў, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам!» Потым сказаў Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой. І не будзь неверуючым, але веруючым». У адказ Тамаш сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус сказаў яму: «Ты паверыў, таму што убачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых знакаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус – гэта Хрыстус, Сын Божы, і каб веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае.